Лукашенко вызваліў яшчэ 32 палітвязняў. Гэтым разам памілаванне закранула 8 жанчын і 24 мужчыны. Пры гэтым 17 з іх маюць хранічныя хваробы, двое шматдзетныя, 9 асобаў старэйшыя за 50 гадоў. На Белсаце «Аб'ектыў» Віталь Бабін, вітаю. Пра галоўнае за сёння распавядзем цягам найбліжэйшай паўгадзіны. Запрашаю. Гвалт, пагрозы і ўгаворы. Як у Беларусі прымушаюць падпісвацца за самаабвешчанага прэзідэнта. Сілавікі рыхтуюцца да разгону пратэстаў. Тая частка, якая давярае ўладам, яна прыме любыя факты, а іншая частка, якая не давярае, яна не прыме любую прапаганду. Старшыні райвыканкамаў замала працуюць, лічыць Лукашенка. Улады прапаноўваюць ім прызначаць кіраўнікоў прыватных кампаніяў. Новы вялікі абшар для патэнцыйнай карупцыі. Уявіце сабе, ўсё гэта калі чыноўнік мае цяпер права голасу. Мінус 300-400 працаўнікоў штогод. Урад прызнае, што беларускія рэгіёны страчваюць свой эканамічны патэнцыял. Яны кажуць, што яны ствараюць вось такія суперумовы, але гэта не адпавядае рэчаіснасці. Вось у гэтым галоўная, як бы мовіць, так бы мовіць, праблема. 800 асобаў будуць сачыць за прэзідэнцкімі выбарамі ў Беларусі. Менавіта такую колькасць назіральнікаў акрэдытавалі ў Цэнтральнай выбарчай камісіі. Тым часам беларусаў актыўна агітуюць падпісвацца і галасаваць за Лукашэнку, у тым ліку не па сваёй волі. Падрабязней Наста Печанькова. На відэа маладыя мазыране агітуюць за Лукашэнку. Раней падобны ролік з удзелам школьнікаў апублікавала і гомельская гімназія нумар 14. Аднак пасля асвятлення падзеі выданнем «Флагшток» яна выдаліла гэту публікацыю са свайго аккаунту ў інстаграме. Гэта такое імітаванне нейкага палітычнага жыцця і, хутчэй за ўсё, усе гэтыя маніпуляцыі дзецьмі на гэтую мэту і працуюць. Яны ствараюць карцінку таго, што грамадства зацікаўлена ў выбарах. Вось нават дзяцей уцягваюць у палітычныя працэсы. Тым часам дарослых заахвочваюць падпісвацца на Лукашэнку праз ціск і маніпуляцыі. Паводле праваабаронцаў вясны, сярод ужо традыцыйных метадаў непрацягвання працоўных кантрактаў і высялення з дзяржаўнага жытла. Традыцыйна гэта больш датычыцца дзяржаўных прадпрыемстваў і устаноў адукацыі. Што тут можна параіць? Гэта, напэўна, зараз не час ісці на нейкую адкрытую канфрантацыю, калі чалавек лічыць магчымым бяспечна перадаць інфармацыю пра такія парушэнні, пра такі ціск перадаваць. Тыдзень таму Лукашенко заявіў, што за ягонае вылучэнне падпісаліся ажно 700 тысяч асобаў. Главное, чтобы альтернативщики также собирали свои подписи. Но, как мне докладывают люди, не очень идут на то, чтобы расписываться, ставить подпись за другого кандидата. Подпісы за вылучэнне ў кандыдаты, акрамя Лукашэнкі, цяпер працягваюць збіраць 4 асобы. Незалежных прэтэндэнтаў сярод іх няма. Раней на карысць Лукашэнкі ад удзелу ў прэзідэнцкай гонкі адмовілася былая прэс-сакратарка МУС Вольга Чамаданова, а таксама старшыня Беларускага саюза афіцэраў Сяргей Бобрыкаў. Была падтрымана ідэя, што трэба чалавек ад сілавых структур, каб яны былі прадстаўлены ў выбарчым працэсе. Потым падумалі, паглядзелі, што лепш не трэба, каб сілавікі рабілі выбар, за каго галасаваць, за Лукашэнку ці там за іншыя кандыдаты. Это не так толькі на разгойдванні сістэмы можа працаваць. Кансалідацыю народу вакол Лукашэнкі тым часам даверылі ідэолагам. З адміністрацыі узурпатара нават спусцілі спецыяльныя метадычкі, якія мусяць пераканаць беларусаў абраць палітыка на 7-ы тэрмін. Гэтак у дакуменце пералічваюцца галоўныя дасягненні Лукашэнкі за 30 гадоў. Сярод іншага называюць годна пройдзенае выпрабаванне ковідам і поспехі ў захаванні нацыянальнай культуры. Беларускае грамадства моцна расколатае. Тая частка, якая давярае ўладам, яна прыме любыя факты, а іншая частка, якая не давярае, яна не прыме любую прапаганду, на чым бы яна не грунтавалася.
Не абышлося і без цынічнай згадкі мірнага неба над галавой беларусаў. І заслугі ў гэтым, конечно ж, Лукашэнкі. Супярэчлівым тэзіс падаецца хаця б праз 11 расійскіх ударных дронаў, якія чарговы раз сёння заляцелі ў паветраную прастору Беларусі. Пэўная частка беларускага грамадства была вельмі напужаная этой вайной, і нават частка з тых людзей, якія, скажем так, негатыўна ацэнілі Лукашэнку ў 2020 годзе, зараз гатовыя яго падтрымаць менавіта за вось гэтага вобразу чалавека, які гарантуе мір у Беларусі. А вось уласны спакой Лукашенко забяспечвае з дапамогай сілавікоў. Па ўсёй краіне праходзіць масавае вучэнне з перакрыццём вуліцаў і ўжываннем піратэхнікі. Гэтак працаўнікі МУС рыхтуюцца затрымліваць беларусаў, якія, на думку рэжыму, выйдуць на пратэсты падчас прэзідэнцкіх выбараў 2025 года. Настя Печанькова, Белсат. Экс-міністр ўнутраных справаў Владзімір Навумаў займаецца бізнесам у часова акупаваным украінскім Марыуполі. Каманда Buy Insight высветліла, кампанія, што яму належыць, экспартуе беларускае збожжа праз порт разбуранага расейцамі гораду. Летась у лістападзе Владзімір Навумаў стаў уладальнікам 75% долі маскоўскай кампаніі «Зорка Фуд». У якасці асноўнага віду яе дзейнасці заяўлены гуртовы гандаль мясам і мяснымі прадуктамі. Аднак прыярытэтам бізнесу сталі збожжа і тэхнічныя культуры. Адметна, што займаецца падобным бізнесам Навумаў разам са сваім сынам Захарам. Таксама вядома, што Навумаў плануе і надалей інвеставаць у акупаваны Марыуполь на чарзе будаўніцтва буйнога аграрнага рынку з гуртовым і раздробным гандлем, сучаснымі складамі, фудкортамі, выставачнымі і экспазіцыйнымі заламі. Міністэрства эканомікі прагназуе, што валавы ўнутраны прадукт Беларусі будзе расці на лета тэмпамі вышэйшымі за сусветныя. Пры гэтым чвэрць ВУП створаць малыя і сярэднія прыватныя прадпрыемствы, але іх чакае няпросты час. Лукашенка запатрабаваў, каб кіраўнікоў прыватных прадпрыемстваў узгаднялі ў райвыканкамах. У тэме разбіраўся Антон Бяздольны. Прызначэнне кіраўнікоў прыватных прадпрыемстваў павінны ўзгадняць старшыні раённых і абласных выканкамаў. Такую ідэю выказаў Александр Лукашенко на паседжанні прэзідыума Усебеларускага народнага сходу. Ничего страшного, если они в каком-то смысле будут назначать, утверждать, согласовывать руководителей частных структур. Тогда и влияние будет у них на это. Ну чего боимся? Опять исходим из каких-то рыночных постулатов. Для таго, каб надаць новыя функцыі кіраўнікам раёнаў і вобласцяў, плануюць змяніць закон аб мясцовым кіраванні і самакіраванні. Ужо пасля паседжання з Лукашэнкам кіраўнік ягонай адміністрацыі Дмітрый Крутой удакладніў, што старшыні мясцовых выканкамаў не будуць наўпрост кіраваць прыватнымі прадпрыемствамі, але займеюць больш уплыву на іх. Беларускі бізнес, ён ніколі не быў максимально таким незалежным. Держава вмешивалась и на ўзроўні стратэгічным, там вызначала цены, вызначала там накірункі, і на ўзроўні таким больш прыземленым, практычным, сапраўды чыноўнікі маглі ўлезці у любое прыватнае прадпрыемства. Адным з самых яскравых прыкладаў умяшання дзяржавы ў прыватны сектар стаў Мёрскі металапракатны завод. У 2020 годзе яго за ўласныя грошы пабудаваў аўстрыйскі інвестар. Праз год кіраўніцтва патэнцыйна-прыбытковага завода абвінавацілі ў зрывах тэрмінаў выхаду на максімальную вытворчую магутнасць і арыштавалі, а завод нацыяналізавалі. У сярэдзіне мінулага года, больш чым праз год, працы ў статусе дзяржпрадпрыемства. Мёрскі завод быў загружаны толькі на палову сваіх магчымасцяў. Чыноўнік не будзе ведаць лепш за акцыянера. Гэта не ягоная справа ўвогуле. Ягоная справа стварыць умовы, стварыць правілы гульні, сачыць за тым, каб гэтыя правілы гульні выконваліся, а не рухаць, значыцца, гэтымі удзельнікамі гэтага рынку. Пасля 2020 года ціск на прыватны сектар паступова ўзмацняўся. Акрамя цэнавога рэгулявання, дзяржава штогод павялічвала зборы штрафаў з прадпрыемстваў. Узмацняўся падатковы ціск. Прадпрымальнікаў ўсё часцей сталі абвінавачваць у драбленні бізнесу, нібыта дзеля сыходу ад падаткаў і заводзіць на іх крымінальныя справы. Цяпер улады хочуць увесці наўпроставы кантроль за ўнутранымі працэсамі ў недзяржаўных прадпрыемствах. Новы вялікі абшар для патэнцыйнай карупцыі,
Уявіце сабе, ўсё гэта калі чыноўнік мае цяпер права голасу і вырашальнага голасу ў тым, каго куды прызначыць, на якія грашовыя патокі, каго куды пасадзіць. У той жа час, паводле звестак Міністэрства падаткаў, менавіта прыватны сектар забяспечвае больш за палову бюджэту краіны. Летась недзяржаўныя прадпрыемствы далі 55% падатковых паступленняў, у той час як дзяржаўныя менш за 40%. Паводле звестак Белстату, чвэрць валавага ўнутранага прадукту краіны даюць менавіта сярэднія і малыя прыватныя прадпрыемствы. Падрываць абсалютна всю эканоміку, пераводзіць ее на нейкія там дзяржаўныя рэйкі, гэтага самагубства, скажем так, я все-таки веру, што яно не адбудзецца по той простай прычыне, што тады эканоміка разваліцца і будзе паказваць хутчэй мінус. Раней улады актыўна вынішчалі сектар індывідуальных прадпрымальнікаў. З 1 кастрычніка істотна скарацілі пералік відаў дзейнасці, якімі могуць займацца ІП. Цягам наступнага года яны мусяць перарэгістравацца ў юрыдычных асобаў або спыніць дзейнасць. З мінулага года ўлады таксама пагоршылі ўмовы дзейнасці для аграсядзібаў. Як вынік, іх колькасць скарацілася амаль у 3 разы. Антон Бяздольны, Белсат. Да іншых эканамічных тэмаў зноў расце ўжо 6-е запар гандлявання на беларускай валютна-фондавай біржы. Долар прабівае гістарычны максімум. Цяпер цана долара США складае болей за 3 рублі 40 копеек. Таксама нязначна падаражалі іншыя валюты, еўра і кітайскі юань, катыроўка расійскага рубля знізілася. Авастрылася сітуацыя і ў абменніках. Вышэйшы курс продажу долара складае больш за 3 рублі 42 копейкі, прычым у розных аддзяленнях аднаго і таго ж банку курсы валютаў могуць адрознівацца. Аднак некаторыя банкі ўсё яшчэ прапаноўваюць здаць або набыць амерыканскую валюту паводле курсу меншым за псіхалагічна прымальную адзнаку 3 рублі 40 копеек. Трывожныя прагнозы для беларускай вёскі. Пакуль улады заяўляюць пра падтрымку сельскай мясцовасці, адток насельніцтва набірае абароты. Штогоду з малых мястэчак з'язджаюць сотні людзей, у некаторых вёсках засталося менш за дзясятак жыхароў, і нават невялікія райцэнтры могуць апусцець праз лічаныя дзесяцігоддзі. Ці дапамогуць дзяржаўныя праграмы і льготы спыніць іхнае выміранне? Працяг тэмы у Кацярыны Гардзеевай. Жить в сельской местности хорошо, выгодно и перспективно. Гэтую заяву Лукашэнкі падставілі пад сумнеў ягоныя ж памагатыя. Кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Дмітрый Крутой паведаміў у інтэрв'ю «Беларусь сегодня». З кожнага раёну, дзе пражываюць каля 10 тысяч чалавек, штогод з'язджаюць ад 3 до 4 сотен жыхароў. Вельмі шмат вёсак знікла, а якія не зніклі, то на мяжы знікнення. Нават у маёй вёсцы яшчэ 30 гадоў таму было, я лічыў нешта каля 70 чалавек, то зараз засталося недзе 15. Такое змяншэнне. І, дарэчы, гэта тэндэнцыя характэрна не толькі для вёсак, але для такіх невялікіх райцэнтраў. Калі ж гэткія тэмпы адтоку людзей захаваюцца, пад пагрозай вымірання могуць аказацца дзесяткі мястэчак. Гэтак Іўе, райцэнтру, у якім жыве менш за 8 тысяч жыхароў, можа апусцець праз 19 гадоў. Лоеў знікнуць праз 16. Тураў перастаць існаваць праз 7 гадоў. Большасць з'язджае або ў абласныя, або ў сталіцу ў Мінск, і зараз вось яшчэ і шмат хто з'язджае наогул за мяжу. Гэта яшчэ можа прывесці да зніжэння харчовай бяспекі, пра якую так любіць казаць Лукашенко і хваліцца, што яна ў нас ёсць. Паводле Белстату, летась у сельскай мясцовасці працавала каля 250 000 асобаў. Сярэдні ўзрост працаўнікоў 43 гады. Каб амаладзіць кадры, улады распачалі праграму падтрымання маладых спецыялістаў. Выпускнікоў ВНУ, якіх адправілі ў вёску на адпрацоўку, запрашаюць застацца. Іх прывабліваюць жытлом, даўжэйшым адпачынкам і нават падатковымі льготамі. Яны кажуць, што яны ствараюць вось такія супер умовы, але гэта не адпавядае рэчаіснасці. Не тая інфраструктура, не тыя магчымасці. Таму зразумела, што моладзь вельмі часта з'язджае ў гарады, дзе ёсць больш магчымасцяў. Тым часам зарабляюць аграры менш, чым прадстаўнікі іншых сфераў. Паводле звестак Белстату, у верасні сярэдні налічны заробак у сельскай гаспадарцы склаў менш за 2000 рублёў да выплаты падаткаў. Для параўнання спецыялістам сферы фінансаў і страхавання налічылі больш
за 3000 рублёў, будаўнікам каля 2800 рублёў, працаўнікам транспартнай галіны прыкладна 2300 рублёў. Павышэнне ж заробкаў у вёсках пры цяперашніх умовах задача складаная, мяркуе былы чыноўнік Артём Брухан. Это тая сфера, дзе яна сапраўды датацыйная і не так шмат тых прадпрыемстваў сельскай гаспадаркі, якія сапраўды могуць зарабляць грошы. У большасці яны ўсё ж такі непрыбытковыя. Паколькі гэта тая сфера, якая не заўсёды столь рэнтабельна і патрабуе датацыю, яны проста не могуць больш заліваць у яе. З праблемамі сельскай мясцовасці ўлады намагаюцца змагацца ўжо 2 гады. Каб прыцягнуць інвестыцыю ў вёску і стварыць там новыя працоўныя месцы, у 2022 годзе запусцілі праграму «Адзін раён, адзін праект». Гэтак, паводле ініцыятывы ў раёнах з'явілася каля 4500 новых вакансіяў. Кацярына Гардзеева, Белсад. Яшчэ больш інфармацыі, відэа, фотаматэрыялаў можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашы калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Пры той жа умове бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. Да іншых тэмаў. Украіна, верагодна, ударыла па Курскай вобласці Расіі брытанскімі ракетамі Storm Shadow. Пра гэта паведамляюць як заходнія медыі, так і расійскія Z-прапагандысты. Мэтай удараў маглі быць пункты камандавання расійскай арміі і паўночна-карэйскія генералы. Між тым у заходняй прэсе зноў з'яўляюцца артыкулы пра тое, што Кіеў гатовы да замірэння з агрэсарам коштам тэрытарыяльных саступак. Владзіслаў Корсак працягне тэму. У Киеве прыпынілі працу амбасады ЗША, Грэцыі, Іспаніі ды Італіі. Прычына – імаверная масаваная паветраная атака Расіі на Украіну. У МЗС Украіны назвалі гэта нагнятаннем панікі. У ГУР – расійскім фейкам і інфармацыйна-псіхалагічнай аперацыяй. В целом, единственное, что осталось, это уже, конечно же, баллистические ракеты такого уровня, как межконтинентальная баллистическая ракета, в том числе РС-26 «Рубеж». Но, конечно же, она не будет содержать ядерной боевой части. Ядерного удара не предвидится по территории Украины. Например, осколочно-фугасного типа на 1,2 тонны вполне возможно. І без таго агрэсіўныя дзеянні і рыторыка Расіі ўзмацніліся пасля дазволу ЗША, Францыі і Вялікай Брытаніі біць дальнабойнымі ракетамі ў глыб яе тэрыторыі. Праз сотні пасля гэтага дазволу Пуцін зацвердзіў новую ядравую дактрыну, што ўхваляе ядравы ўдар не толькі ў выпадку супастаўнай пагрозы, але і ў адказ на прымяненне звычайнай зброі. Нягледзячы на гэта, паведамляе выданне «Washington Post», ЗША ухвалілі яшчэ і пастаўкі ўкраіне амерыканскіх супрацьпяхотных мінаў. Тое можа значна знізіць эффектыўнасць так званых расійскіх мясных штурмаў. Мы имеем разрешение на использование атакамсов по территории Российской Федерации, пускай тоже с какими-то ограничениями а-ля там Курской области или нет, хотя я думаю, что это больше риторический прием. На самом деле, вот, мы имеем сейчас вопрос противопехотных мин, но, опять же, есть еще ресурсы, есть и фонды у Байдена, которые он может использовать. Было бы очень хорошо иметь заявление со стороны Франции, со стороны Британии, со стороны Соединенных Штатов Америки, что любое использование ядерного оружия, любое, хоть тактическое, да, будет восприниматься, будет находить соответствующий ответ. Выкарыстанне заходніх дальнабойных ракетаў па ваенных аб'ектах на тэрыторыі Расіі, калі і не пераломіць хаду вайны, то дазволіць Украіне выйграць час. До того момента, когда будет выведено в серийное производство свое собственное ракетное дальнобойное вооружение. И президент Зеленский не так давно уже анонсировал объемы серийного производства новых типов модификации ракет Р-360 ПКРК «Нептун» и большого количества ударных дронов. Між тым, паводле крыніцаў выдання «Экономіст», перамовы паміж Кіевам і Крамлём могуць адбыцца ўжо ў наступным годзе. На стале, як кажуць, згода Украіны саступіць частку тэрыторыяў. Гэта, аднак, абвяргае міністр замежных справаў Андрэй Сыбіга. Узнагароджанне расійскай агрэсіі тэрытарыяльнымі дасягненнямі не адновіць мір, а наадварот, справакуе далейшую агрэсію. Гэта ўлагоджванне, а не мір.
Улагоджванне ніколі не працавала ў мінулым і не спрацуе цяпер. Знаёмыя ж з пазіцыі Крамля крыніцы агенцтва Reuters паведамляюць, што Пуцін гатовы абмяркоўваць з Трампам пагадненне аб спыненні агню ва ўкраіне. Аднак выключае саступкі тых украінскіх тэрыторыяў, якія ўдалося акупаваць. Не супраць Пуціна замарожвання канфлікту на актуальнай лініі фронту, а яшчэ настойвае на тым, каб Кіеў адмовіўся ад уступлення ў НАТО. Такую рыторыку агрэсару дазваляе падтрымліваць цяперашняя стратэгічная ініцыятыва расійскіх войскаў. Ее нужно переломить и поменять. Без этого любые переговоры, они будут в формате уступок именно для Российской Федерации. Это проигрыш. Проигрыш Запада, проигрыш Соединенных Штатов Америки. Я думаю, что в принципе они это осознают, но сейчас главный вопрос это как всю эту конструкцию выстроить таким образом, чтобы иметь возможность, не терять связь с реальностью, но в то же время и не давать какие-то преимущества для Кремля и Путина. Тым часам Украіна працягвае атрымліваць рэсурсы ад захаду. Пра новы пакет ваеннай дапамогі Кіеву абвясцілі Нямецчына і ЗША. Уласную ж абаронную прамысловасць Украіны падтрымае Данія інвестыцыямі на $96 мільёнаў. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Былы міністр унутраных справаў Ігор Шуневіч, які вельмі любіў надзяваць форму НКВД, дамогся свайго. У Беларусі дазволяць паляваць на мядзведзяў і рысяў. Указ, які падпісаў Лукашенка, набудзе моц праз паўгода. Магчыма, да таго часу выйдзе і новая рэдакцыя чырвонай кнігі, дзе акурат гэтым звярам панізяць ахоўны статус. Ці сапраўды мядзведзяў і рысяў у нашых лясах стала зашмат, высвятляла Ірына Дорофейчук. Неўзабаве падобнай карцінкі мы не пабачым. На зіму чырвонакніжныя мядзведзі кладуцца ў спячку, а прачнуцца могуць ужо ў іншай рэальнасці. Праз паўгода пасля падпісанага напярэдадні Лукашэнкам указу мядзведзь, як і рысь, трапіць у прыцэл паляўнічых. Ідзі сюда. Страляць у мядзведзя і рысь дазволілі, хоць яны застаюцца ў чырвонай кнізе. Паводле указу Лукашэнкі нібыта маецца на ўвазе паляванне для кантралявання і рэгулявання колькасці драпежнікаў. Яны ж хочуць на гэтым зарабляць грошы. В асноўным гэта замежнікі, якія будуць прыязджаць і выкупляць гэтыя асобіны, гэтыя ліцэнзіі і такім чынам узбагачаць у тым ліку і бюджэт, які мы ведаем, куды расходуецца ў Беларусі. Для ўстойлівасці экасістэмы прынамсі траціна тэрыторыі зямлі мае самарэгулявацца, кажа эколаг Інеса Балоціна. У Беларусі ж гэта менш за 10%. А рэгуляванне чалавекам заўсёды адбываецца ў ягоных інтарэсах, а не для карысці звера. Людзі практычна не могуць атрымаць столькі дадзеных, каб рабіць нейкае эфектыўнае рэгуляванне, тое, што сапраўды, у іх цікавасцях ці ў іх мэтах. Таму ўсе гэтае рэгуляванне, гэта, скажем так, такая ідэя фікс у нейкім сэнсе. Рашэнне пра дазвол на адстрэл чырванакніжных звяроў лабіявала Беларускае таварыства паляўнічых і рыбаловаў і асабіста яго кіраўнік Ігор Шуневіч. Это традиционное белорусское занятие, это отрасль, в которую государство вкладывает огромные средства материальные и должно получать соответствующую отдачу, я считаю. Былы міністр унутраных справаў ужо некалькі гадоў праводзіць настойлівую кампанію за выключэнне з чырвонай кнігі мядзведзя і рысі, а сам ахоўны дакумент лічыць рудыментам. Міністэрства прыродных рэсурсаў з ім не пагаджалася, але ў выніку на лета плануецца 5-е выданне чырвонай кнігі. Часть животных будет понижена в статусе, например, медведь, рысь і барсук з зубрам. Паводле падлікаў Акадэміі навук, цяпер у Беларусі каля 2700 зуброў і каля 1600 рысяў. Навукоўцы налічылі таксама больш за 2500 барсукоў, а колькасць мядзведзяў цягам апошніх 30 гадоў нібыта вырасла ў 6 разоў і склала каля 800 асобінаў. Міністэрства лясной гаспадаркі называе яшчэ большую лічбу – 1000 мядзведзяў. Звычайна звяроў лічаць па слядах на снезе, але акурат мядзведзяў дакладна падлічыць складана, бо ўзімку яны спяць. Фіксуюць там всялякія сляды на зямлі, сляды лап маецца на ўвазе, всялякія там надкусы, пагрызы, экскременты, і все гэта наносяць на мапу, і потым параўноўваюць там памеры слядоў, ці гэта можа быць адзін і той жа звер, ці гэта можа быць розныя зверы, і такім чынам шляхам аналізу гэтых звестак прыкладна вылічваюць, колькі там таго мядзведзя на пэўнай тэрыторыі жыве.
Прыхільнікі адстрэлу кажуць пра небяспеку, якую ствараюць звяры. Да прыкладу, нібыта мядзведзі нападаюць на чалавека. Кадры з мядзведзямі ці рысямі часта можна ўбачыць у соцсетках. Але адбываецца гэта, між іншага, таму, што ў людзей цяпер больш магчымасцяў для фіксацыі. Да таго ж, прынамсі, частка падобных здымкаў – фальсіфікацыя, кажа Інеса Балоціна. Нават быў выпадак, калі на ОНТ паказалі сюжэт, як бы мядзведзь бяжыць па вуліцам Мінску зімой, узімку. Але насамрэч гэта быў Ніжневартаўск. І таму нехта, пускае намерана, але проста людзі не ведаюць, вераць і перапошчваюць. Галоўная ж прычына, чаму звяроў можна сустрэць часцей – дзейнасць чалавека. Да прыкладу, высечкі лесу, будаванне лецішчаў або пракладанне новых дарог. У 2019-м беларусы збіралі подпісы супраць выдалення рысі з чырвонай кнігі. Сёння ж эколагі раяць пісаць асабістыя звароты, напрыклад, у Міністэрства прыроды ці Акадэмію навук, якія па-ранейшаму спрабуюць адстаяць чырвонакніжных звяроў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Да навінаў надвор'я. Зіма ўсё мацней нагадвае пра свой хуткі надыход. Сіноптыкі абвясцілі штармавое папярэджанне жоўтым узроўнем небяспекі на чацвер. Заўтра надвор'е будзе вызначаць халоднае вільготнае паветра з Балтыйскага мора. Уначы вецер узмоцніцца да 18 метраў на секунду. Прыгатавацца трэба і кіроўцам, на дарогах чакаюць галаледзіцу. Тэмпература будзе вагацца ад -1 да +4 градусаў. Месцамі пройдзе кароткачасовы снег, які ўжо сёння ненадоўга выпаў у Менску ўначы, але ўжо на раніцу не пакінуў пасля сябе і следу. Пры гэтым, нягледзячы на набліжэнне зімы, у Берасці другі раз за год заквітнелі шыпшына і бэз. Гаворка нават не пра адзінкавыя кветкі, а цэлыя кусты. Таксама, не зважаючы на канец лістапада, не заканчваецца грыбны сезон. Беларусы працягваюць хваліцца трафеямі з ціхага палявання ў сацыяльных сетках. Праваабаронцы вясны разам з творчымі дзеячамі прэзентавалі музычны альбом, прысвечаны беларускім палітвязням. Альбом пад красамоўнай назвай, пазначаная жоўтым, складаецца з 6 трэкаў, якія адлюстроўваюць шлях палітвязня ад затрымання да вызвалення. Над альбомам працавалі аўтарка ідэі Крысціна Дробыш, рэпер і аўтар тэкстаў Ангст, музыка і рэжысёр Артём Ставер, праваабаронца вясны Діана Пінчук ды іншыя творцы. Песні ўжо дасяжныя на лічбавых платформах YouTube і SoundCloud. У аснову тэкстаў пакладзены рэальныя сведчанні палітзняволеных, а ў музычным аранжаванні выкарыстоўваюцца архіўныя запісы затрыманняў, судовых працэсаў і галасоў палітвязняў. У судзе чалавек сядзіць у клетцы і не мае права сказаць нічога. А калі штосьці кажа, то гэта максімальная стрыманасць, гэта словы, которые дазволены. А што адбываецца ўсярэдзіне ў гэтага чалавека? Таму для мяне гэта акурат тое, што адбываецца ўсярэдзіне, гэта ёсць пра ўвесь альбом. І таму для мяне асабліва стаў жахлівым і ценным адначасова, як бы гэта цынічна не гучала, момант у трэкі «Суд», дзе гучыць крык Сцепана Латыпова, калі ў яго падчас суда здарыўся зрыў. Гэтага аўдыо нідзе не было апублікавана, таму што, і я спадзяюся, што не будзе, таму што гэта жахліва. Я шчыра могу сказаць, што это самае страшнае, што я чула ў сваім жыцці. Для мяне асабліва ценна, што гэты крык, который чулі толькі людзі ў зале суда, змог прагучаць тут. І гэта заўсёды да дрыжыкаў. Я разумела, з чаго складаецца гэты трэк, а я ўсё адно слухаю, і мяне заўсёды працінае. Цалкам размову з Крысцінай Дробыш глядзіце ў праграме «Белсат Зум», якую падрыхтаваў для гаспадарства мой калега Сергей Падсасонны ўжо праз момант. А за аб'ектыў дзякую, развітаюся з вамі да наступных сустрэч.